Номінантаў ацэньвалі па паказчыках эфектыўнасці працы прадпрыемстваў за 2023 год. Ганаровымі граматамі ўзнагароджвалі і вопытных працаўнікоў з вялікім стажам. Рыгор Шпакаў больш за паўстагоддзя ўзначальвае СВК 50 год кастрычніка. Гэта шматпрофільная сельская гаспадарка, у структуру якой ўваходзіць комплексная брыгада па вырошчванні раслінаводчай прадукцыі. Сельгаспрадпрыемства лічыцца лідарам района па вытворчасці малака. Для руководителя главная задача, чтобы коллектив, который он руководит, был уверен в завтрашнем дне. Что это значит? Это значит, чтобы люди знали, зарплату получают вовремя, знали, что можно заработать в хозяйстве, что увидели перспективу. На церемонію узнагароджання лідары аграрнага сектара таксама дзяліліся вопытам працэсу кіраўніцтва. Расказвалі сваім маладым калегам пра алгарытмы дзеянняў у цяжкіх сітуацыях.